Чым заняцца, калі сённяшні летні дзянёк дорыць не спякоту і сонечныя праменчыкі, а цёплы і павольны шэранькі дожджак? Канешне, чытаннем. І чытаць пажадана нешта вельмі цікавае, з вандроўкамі, прыгодамі і абавязкова з чарамі. Менавіта таму для агляду мы абралі сёння кнігу Анджэя Малешкі з серыі «Магічнае дрэва. Чырвонае крэсла» у перакладзе з польскай мовы Марыны Шоды. Адразу ж звяртаеш увагу на цудоўную якасць выдання. Вытанчаная бялюткая папера, прыемны для чытання шрыфт. Памер кнігі таксама ўдалы. Яе вельмі лёгка змясціць у летняй торбачцы ці заплечніку і чытаць у вольную хвілінку. Што ж за таемнае чырвонае крэсла? А вось паслухайце. У 2000 годзе над далінай Варты пранеслася страшэнная бура. Яна бушавала няспынна 3 дні і 3 ночы. Напалоханыя звяры ратаваліся ў самай глыбіні нор. Маленькія дзеці хавалі галовы пад падушкі, каб не чуць бясконцых грымот. Многія дамы засталіся без святла, а некаторым віхура сарвала дахі. На 3-й дзень маланка ўдарыла ў велізарны стары дуб, які рос на ўзгорку. Дрэва трэснула і ўпала на зямлю. Па ўсёй даліне скаланула дамы, а бура адразу сціхла. Гэта быў незвычайны дуб. Гэта было магічнае дрэва. У ім хавалася агромністая цудадзейная моц, але тады ніхто пра гэта не ведаў. Людзі завезлі яго на тартак і распілавалі на дошкі. З ягонай драўніны зрабілі сотні розных прадметаў, і ў кожным прадмеце засталася частка магічнай моцы. У звычайных рэчах хавалася сіла, якую дагэтуль не бачыў свет. Іх адправілі ў крамы, і з таго дня ва ўсім свеце пачалі здарацца неверагодныя падзеі. Дарэчы, цыкл кніг «Магічнае дрэва» паўстаў на аснове серыяла для дзяцей, які выходзіў з 2003 па 2006 год, а ў 2007 годзе атрымаў узнагароду Эммі, аналаг кінематаграфічнага Оскара. Чытайце з захапленнем.